Што абмяркоўваў Лукашенко на сакрэтнай сустрэчы, колькі зарабляюць яго старэйшыя сыны і чаму КДБ ладзіць праверкі на беларускай чыгунцы? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння ў Лукашэнкі прайшла сакрэтная сустрэча. Да яго ў Палац Незалежнасці прывезлі дырэктара службы знешняй разведкі Расіі Сергея Нарышкіна. Галоўны разведчык Расіі прыляцеў у Мінск, каб паўдзельнічаць у калегіі спецслужб так званай саюзнай дзяржавы, а таксама дадаткова вырашыў сустрэцца з кіраўніком Беларусі. Разам з Нарышкіным у размове з Лукашэнкам узяў удзел і старшыня КДБ Іван Терцель. Пратакольнай часткай расійскі спецслужбіст скарыстаўся, каб павіншаваць Лукашэнку з чарговым пераабраннем, а той у сваю чаргу перадаў прывітанне Владзіміру Пуціну. Асноўная частка размовы прайшла за зачыненымі дзвярыма, таму застаецца толькі здагадвацца, што абмяркоўвалі ў Палацы Незалежнасці, але ж на тэмы крыху намякнуў сам Лукашенко. Сергей Евгеньевич, всегда приятно встретиться с вами. Жду такой встречи, когда представляется возможность для того, чтобы, откровенно говоря, часы сверить и посоветоваться по некоторым вопросам. Ну и посмотреть недалекую перспективу, как мы будем действовать, что предпринимать, обсудить ряд политических вопросов, особенно в этой турбулентной ситуации. Думаю, для меня очень важным будет ваша точка зрения. Магчыма, Сергей Нарышкін перадаў Лукашэнку інфармацыю па тым, як рухаюцца мірныя перамовы паміж Расіяй, Украінай і ЗША, а таксама пра тое, якая роля ў гэтым працэсе чакае Беларусь і яе кіраўніка, і што Лукашэнку трэба публічна казаць і як сябе паводзіць. Ускосна ў размове з журналістамі гэта пацвердзіў і сам Нарышкін. Гаворачы пра заканчэнне вайны, разведчык заявіў, што ў Расіі ёсць катэгарычныя умовы. Гэта прызнанне за ёй акупаваных украінскіх рэгіёнаў. Візіт Сергея Нарышкіна можна звязаць і з заявамі пра запрашэнне ў Беларусь вялікай колькасці работнікаў з Пакістана. З аднаго боку, гэтым можна скарыстацца, каб аказаць ціск на краіны захаду і справакаваць новы міграцыйны крызіс. З іншага боку, 150 тысяч пакістанцаў могуць стварыць пагрозу і для самой Расіі, таму Лукашэнку даволі хутка спатрэбіліся інструкцыі. Колькі зарабляюць старэйшыя сыны Лукашэнкі? Магчыма, вы здзівіцеся. Віктор Лукашенко з 2021 года ўзначальвае Нацыянальны алімпійскі камітэт, а яго малодшы брат Дмітрый амаль 20 гадоў кіруе прэзідэнцкім спартовым клубам. Аднак, як высветлілі журналісты бюро, абодва Лукашэнкі атрымліваюць абсалютна аднолькавы заробак. Зарплата і Віктора, і Дмітрыя за 23 год склала 112 341 рубель, а гэта 9 342 рублі брудны ці крыху больш за 8 тысяч на рукі. Тая ж карціна паўтарылася і летась. Толькі ў ліпені малодшы брат зарабіў больш за старэйшага. У выніку афіцыйны заробак Віктора за 9 месяцаў 24 года склаў каля 97 тысяч, а Дмітрыя 99. Атрымліваецца, што месяц крыху менш за 9,5 тысяч на рукі. Для параўнання, сярэднестатыстычны беларус па падліках Белстата атрымлівае чыстымі каля 2100 рублёў. Чаму у Лукашэнак, якія працуюць у розных месцах, атрымаўся абсалютна аднолькавы заробак, застаецца пытаннем. Хутчэй за ўсё, гэтыя лічбы чыста намінальныя, а сапраўднае багацце членаў галоўнай сям'і Беларусі куды большае з улікам іх бізнес-інтарэсаў. Што ж тычыцца іх бацькі, то яго даход за 23 год склаў амаль 204 тысячы беларускіх рублёў. То бок, кіраўнік Беларусі мае афіцыйную зарплату ў памеры амаль 17 тысяч рублёў на рукі. Атрымліваецца, што Александр Лукашенко на паперы зарабляе амаль у 2 разы больш за сваіх сыноў. Камітэт дзяржаўнай бяспекі шукае шпіёнаў на беларускай чыгунцы. Днямі незалежная супольнасць чыгуначнікаў паведаміла пра масавыя праверкі сярод супрацоўнікаў БЧ. Пасярод працоўнага дня ў іх забіралі тэлефоны на праверку. У першую чаргу правяралі начальнікаў станцый і іх намеснікаў. Чыгуначнікі сцвярджаюць, што КДБ мэтанакіравана шукае тых, хто перадае інфармацыю незалежным ініцыятывам і СМІ. Партал «Зеркало» змог даведацца падрабязнасці праверак, і суразмоўца выдання расказаў журналістам, што сілавікі пачалі кашмарыць чыгуначнікаў у пачатку сакавіка, і за месяц працэс набыў масавы характар. Калі ў чыгуначніка бачаць у тэлефоне забароненыя падпіскі, то яго не адпраўляюць пад арышт, а цягнуць на дэтэктар хлусні, пасля чаго могуць звольніць ці панізіць. Найбольш актыўна КДБ трасе мінскае аддзяленне беларускай чыгункі. Праверкі закранулі дзясяткі супрацоўнікаў, пераважна гэта начальнікі станцыі і іх намеснікі, і ў рэдкіх выпадках глядзяць тэлефоны з
звычайных работнікаў. Пра затрыманне на гэты момант інфармацыі няма. Прапагандыст паспрабаваў растлумачыць заявы Лукашэнкі, але ў выніку атрымалася не вельмі. Лукашенко пастаянна пужае набліжаных і простых беларусаў песімістычнымі прагнозамі. Ён пастаянна кажа, што год будзе няпростым, і гэта паўтараецца з раза ў раз. Супрацоўнік АНТ у сваёй рубрыцы расказаў, калі ж людзям чакаць шчаслівых часоў. Я знаю, что есть люди, которые, когда слышат от президента, что год будет тяжелым, чуток заводятся, мол, а когда уже он будет легким? А вот никогда не будет. Потому что если позволить себе легкий год, то есть расслабиться, не поставить амбициозных задач и не стремиться к их достижениям, стиснув зубы, то следующий год после такого будет не просто тяжелым, а критически сложным, вплоть до катастрофического. Прычым, па словах Тура, Лукашенко ўсё бачыць наперад, і на ўсе сітуацыі ў яго ёсць ужо загадзя падрыхтаваны план. У якасці прыклада такога плана прапагандыст прывёў запрашэнне ў Беларусь пакістанскіх работнікаў. Тур паспрабаваў супакоіць гледачоў, маўляў, калі і прыедуць у краіну 150 тысяч азіятаў, то здарыцца гэта не аднамомантна. А ўвогуле размовы пра пакістанцаў накіраваныя на тое, каб зматываваць мясцовых работнікаў працаваць лепш. Процесс предметного определения, куда нужны специалисты из этой страны, приведет сначала к честной ревизии в поисках ответа на вопрос, а где людей объективно не хватает. Вот, допустим, есть завод на 100 человек по штатному расписанию. По факту там работает 90 человек. По документам нехватка 10%, что много. Но, может, никто уже давно и не проверял, а действительно ли именно 100 человек там нужно. А если все будут работать образцово, может и 90 хватит. А может вообще и 80 есть оптимальное количество. Раней у сваіх перадачах Ігар Тур казаў, што праблема недахопу працоўных месцаў на беларускіх прадпрыемствах насамрэч перабольшаная. Як мяркуе прапагандыст, вакансіі лічацца па штатных раскладах, у якіх, на думку Тура, ёсць штучна створаныя пасады дзеля таго, каб людзям было дзе працаваць. У сваіх развагах тэлевядучы прыходзіць да парадаксальных высноў, што беларусы не маюць права скардзіцца на нізкія заробкі, а наадварот павінны быць удзячныя, бо ў шматлікіх выпадках ім увогуле няма за што плаціць. Пасля адміністрацыйнага арышту гродзенскую даносчыцу Вольгу Бондарову адлічылі з універсітэта. Вядомая аматарка рускага свету з 22-го года навучалася на дзённым аддзяленні педагагічнага універсітэта па спецыяльнасці беларуская мова і літаратура. Аднак пасля таго, як Бондарову асудзілі на 13 сутак, вучоба для яе скончылася. Журналістка «Зеркала» дазванілася ў дэканат філфака пад выглядам калегі-даносчыцы, каб пацікавіцца, ці наведвае яна заняткі пасля вызвалення. Ва універсітэце заявілі, што Вольгу Бондарову адлічылі на мінулым тыдні за прагулы. Даносчыца, якая радавалася палітычным рэпрэсіям супраць іншых беларусаў, цяпер сама і ад іх пацярпела. Разам з адлічэннем яе чакае і высяленне з інтэрната, умовы ў якім даносчыца нахвалівала ў адным са сваіх відэа. Закулісье канцэртаў нявесткі Лукашэнкі, дзясяткі аднолькавых аўтобусаў і крыўды праўладных актывістаў. Раней мы расказвалі пра серыю канцэртаў з назвай «Кожны трэці», прадзюсаркай і сцэнарысткай якіх з'яўляецца Ганна Сялук, жонка сярэдняга сына кіраўніка Беларусі. На іх з дзяржаўнага бюджэту сышло больш за 700 тысяч беларускіх рублёў. Усяго ў Мінску прайшло 7 канцэртаў, і такая лічба не выпадковая. На кожнае з мерапрыемстваў звозілі бюджэтнікаў з розных рэгіёнаў, і ў суботу была чарга Гомельскай вобласці. Ідэолаг Дмітрый Ісаченко пахваліўся ў сацыяльных сетках калонай аднолькавых аўтобусаў, на якіх у сталіцу звозілі гледачоў. Але відэа пакрыўдзіла праўладнага актывіста Александра Лебедзева, для якога месца ў аўтобусе не знайшлося, і ён пакінуў поўны зайздрасці каментарый, што ў паездцы змаглі паўдзельнічаць толькі абраныя. Лебедзеў жа якраз праяўляе сябе як можа. Ён удзельнічае ва ўсіх праўладных мерапрыемствах і падтрымлівае ўсе дзяржаўныя ініцыятывы. Аднак у 23-м годзе яго пасадзілі на суткі за падпіску на старонку, прызнаную экстрэміскай. Пасля гэтага актывіст трапіў у апалу, і яму застаецца толькі выказваць свае крыўды ў інтэрнэце. Відэа гомельскага ідэолага, дарэчы, таксама дазволіла зрабіць яшчэ адно назіранне. Выданне «Флагшток» заўважыла, што з 10 аўтобусаў, якія трапілі ў кадры, 9 кітайскай вытворчасці і толькі 1 МАЗ. Гомель Аблаўтатранс вось ужо 5 гадоў не закупляе міжгароднія аўтобусы айчыннай вытворчасці. МАЗ праз санкцыйны ціск не змог засвоіць выпуск новага пасажырскага турыстычнага транспарту. Эксперты высветлілі абставіны двайной смерці. Трагедыя здарылася яшчэ ў лютым у Хойніках.
Там адзін за адным памерлі двое мужчын. У дзяржаўным камітэце судовых экспертыз расказалі, што прывяло да бяды. Жыхар райцэнтра прыйшоў у госці да знаёмага, але заспеў таго мёртвым. Ён выклікаў хуткую дапамогу, а таксама прыхапіў сабой са стала недапітую бутэльку. Яе змесціва і стала прычынай смерці мужчыны на наступны дзень. Экспертыза показала, што ў злашчаснай бутэльцы быў метанол, а яго канцэнтрацыя ў крыві загінулых перавысіла смяротную дозу ў некалькі разоў. Сіноптыкі абяцаюць веснавыя навальніцы і моцны вецер. На сераду 16 красавіка Белгідрамет абвясціў жоўты ўзровень небяспекі. Днём месцамі па краіне чакаюцца навальніцы. У асобных раёнах узмацненне ветру да 15-18 метраў за секунду. На паўднёвым захадзе Беларусі будзе па-летняму цёпла. Тэмпература падымецца да 23 градусаў, а ў іншых рэгіёнах будзе ад 12 і да 18 градусаў цяпла. У Бабруйску людзі пабіліся праз бяляш. Пра незвычайны інцыдэнт паведаміў адзін з міліцэйскіх тэлеграм-каналаў. Днямі дзяўчына ехала ў тралейбусе і ела піражок з мясам, але гэта не спадабалася 66гадоваму пасажыру, які зрабіў заўвагу, што бяляш кепска пахне. У нейкі момант тралейбус калыхнуўся, і дзяўчына разам са сваім перакусам упала проста на пенсіянера, і гэта прывяло яго ў шаленства. Мужчына пачаў калашмаціць пасажырку і цягаць яе за валасы. Сведкі канфлікту выклікалі міліцыю, і сілавікі знялі абаіх з тралейбуса. Пенсіянеру цяпер пагражае крымінальная справа за хуліганства. Улады 10 гадоў змагаліся з народнай сцежкай, але ў выніку здаліся. Стыхійная пешаходная дарожка ад станцыі метро Малінаўка да гіпермаркета «Прастор» з'явілася яшчэ ў 2014 годзе пасля адкрыцця станцыі. Камунальнікі неаднаразова спрабавалі аднавіць зялёную зону. Яны перакопвалі сцежкі, высаджвалі кусты і усталёўвалі агароджы. Аднак пешаходы ўсё роўна пракладвалі сабе самастойны шлях да крамы. У выніку улады здаліся і вырашылі выкласці дарожку пліткай, але зробіць гэта не за бюджэтныя грошы, а за сродкі ўладальніка гіпермаркета. Цяпер распрацоўваецца праект, які павінен прайсці адпаведную экспертызу. Пасля гэтага спецыялісты прыступяць да работ. Іх хочуць скончыць ужо да канца чэрвеня. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.